Мы разумеем, што мы не думалі пра такія наступствы. Мы не думалі, што жыццё памяняецца так моцна. Мы не хацелі б, канешне, праходзіць праз... Мы, канешне, не хацелі праходзіць праз увесь гэты гвалт, праз які праходзіць наша нацыя. Гэта згубленыя жыцці, згубленыя гады ў турмах, згубленыя гады без дзяцей і бацькоў, тое, што ў міграцыі таксама жыццё не мёд. Але ж з іншага боку, я думаю, што мы павінны прайсці гэты шлях, каб умацавалася наша нацыя, каб мы больш зразумелі, што без адзін аднаго, што без любові да краіны, што без гэтага пачуцця, што беларус мы бы не расцвілі як нацыя. Мы бы і далей жылі б у сваіх сем'ях, не дбалі бы ні пра вялікую палітыку, пра ўзаемаадносіны з іншымі краінамі, што нам гаварылі б, тое мы і рабілі. Але гэты росквіт самасазнання, не ведаю, прабачце, як па-беларускі, гэта росквіт павагі адзін да аднаго. Гэта такі моцны крок для нас, як для беларусаў. І таму, гледзячы назад, я зрабіла б усё гэтаксама. Я пайшла ў тую кампанію дзеля мужа, потым разам з беларусамі вучылася любіць адзін аднаго, вучылася любіць радзіму, а не ўрад, а не там аднаго чалавека ва ўрадзе. І, канешне, не думалі, што будзе так цяжка, так балюча, але тады і я, і іншыя людзі зрабілі ўсё ад сэрца.